у вочы. Шановныя калегі, бываюць прэміі як абсалютнае прызнанне заслугаў пісьменніка пасля доўгага шляху, прэміі, якія ёсць адзнакай важкага унёску, прэміі, да якіх пісьменнікі ідуць дзесяцігоддзямі, але гэта прэміі, якія збольшага атрымліваюць пенсіянеры. Дай Бог, яны паспяваюць штосьці вельмі важнае напісаць. Маркес пасля Нобелеўскай узнагароды напісаў «Каханне падчас чумы, але 100 гадоў адзіноты ўсё-ткі перад гэтым». Да? А таму, як бы, усе мы думаем крышачку пра Нобель сёлета, болей, чым звычайна. Дазвольце працытаваць нобелеўскага лаўрэата Бернарда Шоу. Нобелеўская прэмія – гэта ратавальнае кола, кінутае таму, хто ўжо і сам шчасліва даплыў да берагу. Да? Мне здаецца, што сённяшняя прэмія, якая 6-й раз уручаецца, дэбют імя Максіма Богдановича, другі раз у музеі Богдановича, і гэта правільна, і шчыры дзякуй гаспадарам. Яна патрэбная тым, хто плыве. Патрэбная дапамагчы шчасліва як бы выплыць. Але гэта прэмія абсалютна шчаслівая для пераможцаў, бо яна, для шмат каго яна першая, для шмат каго яна вельмі шматабяцальная, бо гэта старт, бо з гэтага пачнецца і слава, і штосьці цікавейшае на шмат. Альбо і не. Апошняя цытата сёння, каб пагразіць крышачку пальчыкам. У 1981 годзе Максім Танк так напісаў у сваім дзённіку. Выказаў еретычную думку. Прысуджаць прэміі і даваць узнагароды пры нараджэнні пісьменніка ці мастака, калі яны яму так патрэбны. А праз кожных 5-10 год правяраць, ці ён іх апраўдаў. Калі не апраўдаў, паступова адбіраць. Это падняло б і прэстыж прэмій і узнагародаў. Шановныя калегі, ніхто у пераможцаў, канешне, нічога не адбярэ. Але вот дэбютанты бліжэй за ўсё да гэтай шчаслівай планкі, вызначанай Максімам Танкам. Нараджэння паэта, нараджэння мастака, нараджэння творцы. Калі ласка, пішыце так, каб праз 10, 5, 20 год ніхто не сказаў, што далі дарма. Можаце не пісаць, не пішыце, перакладчыкаў не датычыць. Дарагія перакладчыцы, заўсёды знаходзіць час і натхненне для перакладаў. Усім ні пуха, ні пера, шчыры дзякуй, хай пераможа годны і варты. Ну что, мне застаецца толькі дадаць, што добра, што адна толькі такая была прамова, інакш, я думаю, многія, не чакаючы ўскрывання капэртаў, пайшлі б ціхенька гуляць па Траецкім. Шановныя сябры, па вялікім рахунку мы павінны яшчэ былі даць слова, і зробім гэта абавязкова, гасцінным гаспадарам гэтай пляцоўкі, якую сёння кожны з папярэдніх выступоўцаў вельмі ўхваляў. Ад нашых паважаных гаспадароў музея Богдановича загадчыца Марина Запратыка. Калі ласка. З радасцю вітаю усіх гасцей. У мінулым годзе я паабяцала, што гэта будзе не першая, не апошняя сустрэча тут. Ну, я так атрымалася, што слова стрымала. І спадзяюся, што гаспадар Берагович не павязе ў які-небудзь дарагі гатэль, таму што для нас гэта вельмі важна, сімвалічна і для памяці Богдановича. У Богдановича ёсць нашчадкі у творчасці, і ён быў геніяльны, розны, і не хочу цянуць сваю прамову доўга таксама, але, думаю, варта скончыць яе вершам Максіма Богдановича. Ведай, брат малады, што ў грудзях у людзей сэрцы цвёрдае нібы з камення, разаб'ецца аб іх слабы верш заўсягды, не збудзіўшы святога сумлення. Трэба сталі каваць, гартаваць гібкі верш, абрабіць яго трэба з цярпеннем. Як ударыш па ім, ён як звон зазвініць, сыпнуць іскры з халодных каменняў. Дзякуй вялікі за ўвагу. Паважаныя сябры, першая частка, афіцыйная наша частка была досыць хуткай, і другая, самая галоўная, уганараванне. Нашыя сакрэты хаваюцца сёння вось тут, у 3 капэртах. Для тых, хто ўпершыню
сутыкнуўся з гэтай цудоўнай прэміяй, я нагадваю, у нас існуе намінацыя проза, паэзія і пераклад. Паводле умоваў журы абірае 3 прэтэндэнтаў. І толькі адзін атрымлівае ў выніку тое самае пачэснае першае месца. Ён атрымлівае дыплом, атрымлівае ад фонду вяртання пераможцы гэты самы 42 мільёны. Ёсць адмысловая картка, раней яна была вялікая, зараз сума вялікая, картка малая, яе будзе ўручаць паважаны спадар Бераговіч, і кожны з сяброў журы будзе гэтую таямніцу в сваю чаргу раскрываць. Згодна нашай сённяшняй механіцы дзейства, я хочу запрашаць сюды спачатку сябра журы, пасля усіх прысутных тут у зале номинантов, те людей, якія их заменяют. Хотел бы означить, что слово в отказ мы будем давать и просить его сказать только самого пераможцу. Итак, первая номинация проза. Я запрашаю сюда человека, який калісьці прайшоў праз дэбют со своей книгой «Студзённы вырай». Под ваши аплодисменты Виктор Мартинович. Класс. Микрофона. Вітаю вас. Вітаю вас. Я думаю, что варто запросить сюда финалистов наших претендентов трох и тады. Итак, под ваши аплодисменты Катерина Медведева, Анатолий Ващенко и Кирилл Стасенко. Калі вы ёсць сёння ў нашай зале, попросим вот сюды до этой символичной инсталляции самоваром. Пакуль что не до микрофону, але на светлые вочы журы и наших гостей. Яшчэ одного человека мы чекаем. Шановные сябры, выдавец будет замест Кацярыны, Спадар Грышкевич. Вельмі моцным у гэтым годзе набор прэтэндэнтаў на номінацыю прозы. Кожны з іх быў цікавы по-свойму, кожны быў нечым адметны. Хотел бы сказать такую штуку. Ведаеце, любы прозаик, он сутыкаецца з праблемай цішыні на тым баку. Ось, цішыні. Мы увесь час пішам, і мы ніколі не чуем нічога ў адказ. Ажно да моманту, калі твор выходзіць. А часцей за ўсё, нават пасля гэтага нічога не чуем. І першае, што я хацеў бы зрабіць, гэта павіншаваць вас тым, што вы дайшлі да канца гэтай, да абвяшчэння пераможцаў гэтай прэміі. Таму што тое, што вы бачыце тут, гэта ўсё ваш гонар. Вы бачыце, што вы вось гэта і ёсць слава, першыя яе промні. Таму віншую вас. Другое, што я хацеў бы зазначыць, калі ласка, калі вы не пераможца раптам, калі зараз ускрыццё канверту не пакажа, што вы перамаглі, не бярыце да галавы. Гэта ўсё толькі пачатак, все яшчэ будзе. Все яшчэ будзе. Працягвайце гэтую размову на тым баку якой цішыня. Гэта таго варта. Ну, а зараз... Ну что, поважанные сябры, под ваши аплодисменты я передаю в руки на жюри. Первый КП, тут написано премия дебют проза. Маю гонар абвесціць пераможцу у галіне у катэгорыі проза. Яго зовут Анатолий Ващенко. І кніжка, яка перамагла, Анатолий. Ну что, шановные сябры, тое, что отбываецца далі. Вось такую приказ я передаю еще нашему сябру, ён уручае яе. Под ваши аплодисменты, якія не припыняются. И спадар Павел абяцаную картку с великой суммой. Невеличкая картка. Да, два слова. В этом году у нас была такая великая картка. И я имел на увазе, что она будет пераходящая. Але номинанты, когда все сошли, то карток не оказалось, а номинанты унесли их с собой. Тому мы к этому году решили сделать больше сціплую, але сумма на ней отрымалась больше, чем ты. Это одноразовая, в банкомат ее не треба, а только приходится. Картка оборонена от усіх банкоматів республіки. Пан Віктор має ще у додаток слова, коли ласка.
хотел бы от імя журы, от свайго ўласнага імя сказаць, чаму выбор у гэтым годзе выпаў менавіта на гэтую кніжку. Ведаеце, ёсць творы мастацтва, якія ствараюцца вельмі складанай мовай пра вельмі простыя рэчы. Ёсць творы мастацтва, якія пра вельмі простыя рэчы кажуць вельмі складанай мовай. Мне падаецца, што вось у выпадку Анатолія мы маем размову, маем выпадак якраз цудоўнага твору, які вельмі простымі словамі кажа пра вельмі складанае, пра вельмі прыгожае, пра вельмі глыбокае. Казімір Малевіч неяк казаў сваю легендарную фразу «Цель музыкі – молчание». І вось кожны раз, калі я бачу паэта, які займаецца прозай, які спрабуе сябе ў прозе, я бачу вельмі вялікую увагу, якая надаецца тым прабелам, таму маўчанню, якое застаецца па-за словамі. І вось у гэтым сэнсе гэтая кніжка гэта проста цуд. Віншую вас. Дякую. Шановні сябры, я прошу захоўваць рэгламент і з рук сябра журы прыняць вось гэтыя дыпломы кожнага з вас, калі ласка. Анатолий Ващенко, диплом. Кирилл Стаселько, калі ласка. И спадар выдавец за Кацярину. Ну и затое мы маем для вас вось такие, сабраны салодкія невялікія прэзенты. Ваши грашовыя ўзнагароды ў другім разе. Адпаведна по 11 мільёнаў беларускіх рублёў. Все зноў-таки до фонда вяртання. Я думаю, там вы высветліце падрабязнасці. Дзякуй вялікі, аплодысменты ўсім, хто выходзіў на ўганараванне. І мы пакідаем тут каля мікрафона толькі пераможцу Анатолію Ващенку. Дзякуй вялікі. Ну, банальна, але нечакана. Насамрэч, бо канкурэнцыя была сур'ёзная. Мне здаецца, я так трохі сачыў, што ранейшыя гады, пры ўсёй павазе, але не было такіх моцных кніжак па прозе менавіта. Ну, я той выпадак, калі, кажуць, ускочыў апошні вагон цягніка, альбо працягваючы за Хадановічавым Маркесам на апошні паром сеў, які перапраўляе праз гэтую раку. Я маю на ўвазе год свайго нараджэння, а не тое, што мне недоўга тут засталося з вами быць. Надеюсь, што яшчэ доўга. Ну, я не лічу сябе і згодны з Віктарам таким крутым празаікам, як, у прынцыпе, крутым паэтам не лічу, але ўсё ж паэтам у большай ступені. Вось, і магчыма, што гэта такі вялікі аванс, які сапраўды варта апраўдаць, і спадзяюся, праз 10 год нікому не захочацца гэтую прэмію забраць назад. Дзякуй вялікі, дзякуй, што прыйшлі. Премию, видать, никто не заберет, а гроши, может быть, с процентами придется вернуть, коли не будете писать. Можно? Коли ласка. Я еще хотел сказать, ну, так вот, все ж я думал раптом, и добрые речи треба робить тихо, але я хотел бы агучить, что частку гэтай премии я отдам сям'е Лесі Юркойця, якая зараз у гэтым мае патрэбу. Дякую вялікі. І з вашага дазволу, шановныя сябры, мы працягваем. Дзеля абвяшчэння вынікаў у намінацыі паэзія я запрашаю сюды Владимира Ганкевича, чалавека, які таксама меў у 2014 годзе гонар быць адзначаны гэтай самай прэміяй. Дзе ёсць спадар Ганкевич? Мы з ім размаўлялі літаральна вось 10 хвілінаў, тут таямніцы вялікай няма. Калі ласка, аплодысменты сябру журы. І пакуль ён рыхтуецца, я хацеў бы абвесціць той спіс, з якім мы працуем. Анхела Эспиноса Руэс, пад ваши аплодысменты, канешне, не з'явілася сёння, але я думаю, яна іх заслугоўвае цалкам. Алесь Плотка, вон ёсць, стаіць. І добра, каб выйшаў сюды, калі ласка. І Мікіта Найдзёнаў. Ён схаваўся зусім далёка, у спадзяванні, што яго не паклічуць, але пад ваши працяглыя аплодысменты яшчэ адзін удзельнік уганаравання у номінацыі «Поэзия». Далее я передаю слово поважаному сябру журы и прошу вашей уваги. Усім добрый вечер. Тут уже все жартовали и казали, что тут куча народу. Вось, гэта класна, і мне сапраўды, я як чалавек, які атрымаў прэмію «Дэбют», скажу, што
мяне пасля яе пачалі паважаць. То бок да гэтага як бы я такі быў, я тады яшчэ быў з доўгімі валасамі, все зналі ходзіць на всякие вечарыны, такое часам нешта марныча. Вось як я атрымаў прэмію дэбют, ну разумееце, там грошы. Людзі адразу зразумелі, што чалавеку далі грошы, значыцца ён чагосьці варты. І сапраўды мяне сталі часцей запрашаць, я стаў дзесьці выступаць, і все схіляюцца, калі сустракаюць мяне на вуліцы. Карацей, гэта вельмі добрая прэмія. Вось, у цэлым, як бы я стаў тыпу лаўрэатам, але кажуць, што тыя, хто атрымалі заахвочвальную прэмію, у іх таксама нейкія дывідэнды. Іх там хлопалі па плячы і таксама казалі, давай наперад і гэтак далей. Вось, дзякуй музею Богдановичу, дзякуй самому Богдановичу, дзякуй усім тым, хто працягвае пісаць вершы ў гэтай краіне. Гэта класна. Сёлета, хто не ў курсе, была рэкордная колькасць намінантаў у галіне паэзіі. Бок процьма дэбютных кніжак. Але, як не дзіўна, гэта аказалася проста вельмі складанай задачай для журы вызначыць, якая з гэтых кніжак найбольш вартая прэміі. І былі вялікія змаганні, все чыталі, перачытвалі, цытавалі і гэтак далей. Вось, і все-таки прыйшлі да пэўнага рашэння, і зараз мы яго дазнаемся. Гэта рашэнне, як іншае, хаваецца ў каферце пад вашыя апладысменты. Можа, маўклівыя погляды, мы будзем адкрываць другую таямніцу сённяшняга вечару. І як бы гэта было не рэвалюцыйна, але вы ведаеце, маладыя не заўсёды парушаюць правілы, а сёлета журы была наймаладзейшая. Лаўрэатам прэміі дэбют у галіне паэзіі сёлета не становіцца ніхто. Все прысутныя тут, усе паэты-шортлістары атрымліваюць заахвочвальныя прэміі, бо выбраць сярод роўных найбольш роўнага не ўдалося. Вось, так што вось такое рэвалюцыйнае рашэнне, і бачыце, найскладанейшая задача дасталася мне, так што гэта я той чалавек, які паведаміў гэтую навіну ўсім. Ура! Я хотел бы сказать, что гэта смелый человек. Найперш. Шановныя сябры, тым не менш, дыпломы з рук сябра журы будуць вам перададзеныя зараз, я прашу. Итак, Микита Найденов за книгу поэзии развитанции под ваши аплодисменты. Олесь Плотка. И представник нашей поважанной Анхелы Спиносы. Усе сябры атрымліваюць заахвочвальныя прэміі, але без першага месца таямніца раскрытая. Дякую, дякую вялікі. Шановні сябры, займайте свае месцы, і мы будем працягваць перакладамі. Пераможцы сёння у нас аднолькава прысутныя, аднолькава адсутныя. Мы, я думаю, перанесем у кулуары, магчыма, чытанні з вашага дазволу. Гэта было рашэнне калегіяльнае, я спадзяюся, што ўсе паставяцца з разуменнем да гэтага. Дыпломы, якія застаюцца вось зараз самотна тут, гэта дыпломы перакладчыкаў. Дыпломы перакладчыкаў. І дзеля таго, каб мы маглі з імі пазнаёміцца, я хацеў бы запрасіць спадарню Наталью Карытанюк пад вашы апладысменты. Радыя, што вы завіталі да нас. І сёння мы б хацелі пабачыць тут Святлану Рогач і Лізавету Космач. Ці ёсць гэтыя прекрасныя дамы? Так, яны з намі. Прашу. Добрый вечер, сябры. Добрый вечер. Пераклад у нас это больше, чем пераклад. Это амаль як запрашэнне сябра, і прычым не на сцэну, не для ўсіх, а да сябе дадому. І таму гэтае запрашэнне заўжды павінна быць невыпадковым. І оно не можа у нас быць выпадковым. Выбіраюць кнігі для пераклада такія, якія перапляліся з тваім лёсам, звычайна. Альбо каб вытлумачыць самога сябе для іншых, каб вытлумачыць самога сябе для сябе, і, магчыма, як у выпадку сёлетнім, каб загаіць пэўныя раны. У гэтым сэнсе цікава, як калісьці прапаноўвала Ганна Янкута, адсочваць канон замежнай літаратуры, які ператасоўваецца з кожным годам, калі з'яўляюцца новыя тэксты, творы, кнігі па-беларуску з замежнай літаратуры, і глядзець, куды сыходзіць фокус.
відавочна апошнія гады ён сыходзіць ва ўсходнюю Еўропу, і сёлета ён сышоў цалкам на тэрыторыю Славакіі і Чэхіі. З тых 3 кніг, якія увайшлі ў шорт-ліст, падзеі у рыбіным горадзе, рыбінай крыві, прабачце, разгортваюцца на поўдзень ад Табора, Чэхіі, падзеі у найлепшым з усіх светаў разгортваюцца у славацкай вёсачцы 50-х гадоў, і нарэшце жыткаўскія багіні, гэта 4 стагоддзя на ўзмежку Чэхіі і Славакіі. І цікава зразумець, што яны нам дапамагаюць пабачыць гэтыя 3 раманы, якія з'явіліся, што яны загойваюць. І мне здаецца, што яны якраз з'яўляюцца для нас у гэтым годзе сёлета, каб нагадаць адну вельмі важную думку, якая мяне не пакідае доўгі час, пра тое, што нельга зачарсцвець сэрцам, і няма меншай трагедыі, няма меншага зла, няма... Любая трагедия – это огромная трагедия, любое зло – это огромное зло. Нам с перспективы Беларуси может сдаться, что в 20 стагодзе все магчымае зло здаралася менавіта тут у нас, а недзе там в Чехии, у Словакии это был вегетарианский час. Але вось якраз гэтыя раманы показываюць, што не бывае ні адной незаўважанай, недооцененай траўмы, якая мінулася б, як яна мінулася. Таму, магчыма, тым урокам, які да нас будзе пасля гэтых кніг, гэта напамін пра тое, што трэба мець сэрца і глядзець у яго. Я віншую шаноўных перакладчыц, таму што все пагаджаліся, сябры журы, з тым, што гэтыя раманы як адзін чыталіся на ўздзіў, роўна, гладка, прыемна. Нават хтосьці казаў, што невядома, ці перакладзены, ці напісаныя па-беларуску, настолькі яны гладкія. Гэта вялікая заслуга. І пры тым, што там куратар серыі Сергей Смотрыченко, адзін той чалавек, адзін той рэдактар, мовы ўсіх 3 раманаў розныя мовы. Там няма падабенства. І вельмі выкшталцоныя пераклады, вельмі грунтоўная праца сёлета. Я вас віншую, дзяўчаты. Ну что, мы, может быть, попробуем поглядеть все-таки, кого віншаваць найбольш. Прошу вас. Апошні сакрэт. Хто з перакладчыкаў уганараваны прэміяй «Дэбют» сёлета? Прэмія «Дэбют» сёлета ідзе Святлане Рогач за пераклад кнігі Катаржыны Тычковай «Жыткаўскія багіні». Аплодисменты, шановні сябры. Самые шчырыя віншаванні з абдымашкамі і картка, тая самая з 42 мільёнамі ад фонду вяртання. Под ваши аплодисменты. Шановні паненкі, дыпломы, якімі вы ганаруецеся з рук сяброў журы. Вось гэтая прыўкрасная рэч, як напамін, і салодкія падарункі таксама вам. Нехта з хлапцоў збег пакрыўджаны і пакінуў, відаць, пані Наталцы, вось такі, за яе ўдзел. Дзякуй вялікі. У нас застаецца пераможца дзеля свайго пачэснага і заслужанага слова. Прашу вас. Ну, насамрэч, для мяне гэта намінацыя таксама была вельмі нечаканай, і перш за ўсё я хочу падзякаваць, канешне, сябрам журы і перш за ўсё тым, хто дапамагаў мне у перакладзе гэтых кніг і «Рыбінай крыві» і «Жыткаўскіх багіняў». Канешне, гэта былі і рэдактар Сергей Смотрыченко, які заўсёды дапамагае выбраць неабходную кнігу, дапамагае з рэдактурай, натхняе. І вельмі хочу таксама падзякаваць маю маме, якая ёсць у гэтым зале, якая была першым чытачом, была і ёсць першым чытачом усіх маіх перакладаў. Вось, мне вельмі прыемна атрымаць гэтую прэмію, і я спадзяюся, што я апраўдаю яе, і сапраўды ніхто не захоча яе адабраць у будучыні. Дзякуй вялікі. Гэта ж трэба, каб Валар Андрей Хаданович так напалохаў усіх, што яны абяцаюцца апраўдаць высокі давер, аказаны самім Максімам Богдановичам і сёлетнім журы. Паважаныя сябры, усе таямніцы раскрытыя. Вялікі дзякуй сябрам журы за працу. Вялікі дзякуй усім, хто быў сёння з намі, і ўсім, хто пісаў, хто будзе пісаць яшчэ. Трэцяя частка нашай сённяшняй вечарыны – гэта віншаванне пераможцам ад пераможцаў. Праект «Заспявай бай» в мінулым годзе выйгралі
цудоўныя ребята з гурта Наві. Яны будуць літаральна праз пару хвілінаў гатовыя сыграць для вас. І заодно прадставілі баннер кнігарні Бай, беларускія электронныя кнігі, якія з'яўляюцца адным з партнёраў нашай сённяшняй імпрэзы. Пакуль рыхтуюцца музыкі, я хацеў бы запрасіць сюды яшчэ раз спадара Бераговіча з кароткім анонсам магчымага будучага, у якое мы усе разам верым, што прэмія, якая сёлета ў 6-й раз уручалася, будзе мець працяг. Паважаны сябры, дзякую всім, хто прыйшоў тут. Мне вельмі радасна бачыць, што все более і более людзей з'яўляецца на нашай прэміі. І спадар Андрэй Хаданович, як сапраўдны творца, як правіца, конечно, ён ловіць тое, што лунае ў паветры. І, конечно, напалохаў наших намінантаў і пераможцаў, бо адной з тэндэнцыяў сённяшняга свету, і не толькі беларускага, являецца тэндэнцыя ўзяць і падзяліць. Але я думаю, што справа не толькі ў гэтым. Гэта важная частка нашай прэміі, але калі все мераць толькі на грошы, то можна абысціся і без вершаў, і без кнігаў, але хіба гэта будзе чалавек, да? Можна абысціся без слова, і ввогуле без мовы, но це будзе гэты чалавек. Хочу нагадаць словы Максима Богдановича: на што каласы, калі няма васількоў. Таму запрашаю ўсіх, пішыце далей, пішыце вершы, пішыце прозу, перакладайце, прыходзьце наступным годам да нас. Мы будзе іншы склад журы, магчыма, хтосьці атрымае прэмію і будзе віншаваны так, як сёння віншавалі мы пераможцы. Дзякуй, віншую яшчэ раз усіх. Шановні сябры, яшчэ ў якасці экспромту ёсць у нас адзін выступоўца, які прыйшоў у госці па даўняй беларускай традыцыі з падарункам, як я даведаўся даўно абяцаным. Прашу. Сябры, сапраўды, ведаеце, традыцыю беларусы не ходзяць у госці без падарункаў, і таму дазвольце ад імя ўсіх гасцей, ад імя заснавальнікаў гэта нашага фэн-цэнтра Саюза беларускіх пісьменнікаў, нашай гаспадыні уручыць маленечкі такі вот прэзент, выбраная Максима Богдановича, які марыў у свой час і пісаў пра гэта ў сваіх лістах. Хацеў бачыць, акрамя венка, выдадзеную кніжку і пярсцёнак, то гэты пярсцёнак сёння на руку нашай цудоўнай гаспадыні. Добрый день, сябры. Раз, два, один. Привитание. Добрый вечер. Можна зробити усе криху. Криху, хорошо. Мы с великой радостью будем завершать это мероприятие. Первые композиции мы хотели выказать спачуванне Леону Вольскому, но после заиграем все остальные. Почекай, почекай, хоть трошки, птушки у небі малюють кроки, ніби твій перехрим дорозі, не покину тебе ніколи.
узнімі нас, засяє у серці зорка, ми відчуваєм новий шлях. Почекай, почекай, хоч трошки, ніби той пілігрим, я побач, тільки море вокруг і човен, тільки море вокруг. Дякую. Насамрэч вельмі прыемна, што мы вось сёння для вас заспяваем. Спадзяюся, што наступныя песні будуць не такія сумныя, што мы трошку, можа, усміхнемся і падумаем аб тым, што сёння, можа, такі першы сонечны дзень, да? За гэты тыдзень, што быў. І вельмі класна, што вось так атрымоўваецца ў жыцці, што калі нешта дрэннае, сонейка нам, нібыта памагае трошку вось падумаць аб нечым добрым. Няхай у вашых сэрцах заўсёды будзе гэтае цяпло. Той, хто спаткаў ужо сваё, побач твоей руки тепло, солнцем согретые насквозь. Той, кто поверил, перемог, и тільки калі заплющить очі, наш век цяпер такі бясконцы. І тільки калі заплющить очі, кожны свой дзень і кожны свой крок. Я выберу сам, кожны свой дзень і кожны свой крок. Я выберу сам. Будь ласка, підтримайте нас. Мой історія життя. Знойдеш криницю, закривайся. І тільки коли заплющить очі, наш век цяпер такі бясконцы. І тільки коли заплющить очі, кожны свой день і кожны свой крок. Я выберу сам,
спадзяюся, гэтую песню вы ведаеце і заспяваеце яе разам з намі, таму што гэта будзе, мне здаецца, вельмі, ну вось так, утульна зараз, таму што нас так шмат, і тут так мала месца, і здаецца, што мы адзін аднаго што робім? Абнімаем, канешне! Ты чуешь, смолкают все сады, и зорки тихо выфирают. Глядишь мне, и подых теплый, во 15 мы отчаянны. Ты бачишь, у свете только мы, и нас одних нема на свете. А чуешь, в этой вышине я с тобой окутан ветер. Обними меня, крышку помолчи, прямо звон кайфаю сердцем. Не пирожка, жаль, шубать, я кино и пиво пьется. Ты помнишь, как тишине, космос погулял. А ты смеяешь, тебя там назовут, а там водиком спокал. И обними меня, крышку помолчи, дай послухай твое сердце. И мне пирожка, чай, шира, шубать, я кино и пиво пьется. И вы? Ну, дякую вам. Троху не хапає рейверу, хочеться ще більше польоту голосу, конечно. А вам хочеться польоту, а? Мабуть, троху інший ефект, троху інший ефект, а то ви Нора Джонс. Використовує тільки Нора Джонс. Ні, це вельми шмат. Троху менше. Сябры, мы у гэтым годзе удзельнічалі ў цудоўным, вельмі цікавым квесце пад назвай «Фінал нацыянальных адбораў на Еўрабачанні». Вялікі дзякуй усім, хто нас падтрымліваў. Дякую. Это справді цікавы досвід. Мы вырашылі, што мы не будзем спыняцца, што беларуская мова ўсё ж такі павінна загучаць. І дякую. Но гэта не азначае тое, што мы будзем кожны год вось нешта там спрабаваць. Не, калі мы вось вырашым, што наша песня, яна можа трапіць кудысьці там, ну тады можа мы і паспрабуем, але... Але не хвалюйцеся, голымі мы выступаць не будзем. Так. Зараз мы заспяваем песню, з якой мы выступалі ў фінале нацыянальнага адбору. Песня «Гэта зямля». Там, где солнце горит час, там, где думкам ёсць адказ.
весны. Твое место здесь говорит ветры, там колись свою правду знаешь. И давайте разом крикнем «Эй!» Раз, два, три, «Эй!» Быстрый божий светом души, во святах своем коханье дальше. Громче далей удход скрижованием родных дорог. Твое место здесь говорит ветры, там колись свою правду знаешь. Готовы? Раз, два, три, эй! Острый божий спевом души, во святах своего коханья даши. Дякую, велике. Дякую. Горяча з вами, горяча. Ну что? Угу. Ну, Артем уже почав нечто такое подобное робить. Ну, лес есть там, или что? Зараз ми заспіваємо композицію. Ми так само мали вопыт перакладу і дапамогі ў перакладзе на беларускую мову песні сусветна вядомага гурта Imagine Dragons. Песня «Радыактыўны» зараз прагучыць для вас. Але ведаеце, што гэта песня немагчыма без нашага бубнача. Я не буду іграць. Ён вырашыў, што вы нас не вельмі горача падтрымліваеце.
тобою святлом. У нас